Пару словаў пра украінцаў. Слухайце, я не ведаю ў жыцці больш пазітыўных людзей. Мой канал, ён жа ж такі вось апакаліптычны, якія часы такі канал. І вось ідзе відэа, што вось можа разгарэцца пажар на беларуска-украінскай мяжы. Вайна, правакацыя крывавая, апакаліпсіс. Якія каментары пішуць украінцы? Дуже гарна у вас мова, чудова мова, я все розумію. Мені ж бываюць абвастрэнні. Сачыце за трэцім Іерусалімскім храмам. Калі ён паўстане в Іерусаліме на храмавай гары, то справа ідзе до конца света. Як рэагуюць украінцы? Я вас розумію, сподіваюся, що й ви мене розумієте. Ну розуміємо, відомо, Поляниця, Укрзалізниця. Шановні українці, новина у мене для вас якая? Такая, що Беларусь у війну втягнуць повномасштабно не атрымліваецца ніяким чином. Так, там некоторые прадпрыемствы на абаронку расійскую працуюць, ёсць підаркі, конечно, і в Беларусі, что тут говорить. Лукашенко, что-то ён уже мае інфармацыю, что ні ў якім разе нікуды нельга втягвацца. Відаць, что там Пуціна дні палічаныя.